Некалькі месяцаў таму амаль незаўважаным прайшло вяртанне ў вялікую палітыку аднаго некалі вельмі важнага генерала. Яшчэ нядаўна яго лічылі адным з самых уплывовых сілавікоў Лукашэнкі, але восенню 2020 года Валерый Вакульчык раптоўна быў адпраўлены хоць і ў ганаровую, але ссылку. Аднак цяпер ён зноў спатрэбіўся ў абойме. Мы вырашылі разабрацца, як на лёс гэтага генерала паўплывала знаёмства з Віктарам Лукашэнкам, якая драма адбылася ў яго сям'і, а таксама чаму ён трапіў у апалу і з чым можа быць звязана яго раптоўнае вяртанне ў высокія кабінеты. 22 мая 2025 года у Лукашэнкі быў на першы погляд звычайны кадравы дзень. Цэнтральнымі фігурамі нарады ў Палацы Незалежнасці тады сталі Наталья Пяткевіч і Владзімір Каранік. Першую прызначылі віцэ-прэм'еркай, а другога Лукашенка паставіў старшынёй Акадэміі навук. Нашмат менш заўважаным прайшло іншае прызначэнне, якое адбылося ў той жа дзень. Новым кіраўніком апарата Савета міністраў стаў генерал КДБ Валерый Вакульчык, які да таго 5 гадоў правёў у Брэсце ў якасці памочніка па рэгіёне. Яго новую пасаду Лукашенко назваў ни много ни мало министерской. Что касается руководителя аппарата правительства, у нас всегда там был человек военный, подготовленный, человек опытный, это должность министра. Притом очень серьезная. Надо организовать работу аппарата правительства. Это очень серьезная должность. С Натальей Владимировной вы там найдете общий язык, как люди системные и требовательные. Думаю, в правительстве будете к месту. Апарат Савета міністраў – гэта орган, кіраўніка якога груба можна назваць смотрачым за ўрадам. Ён кантралюе, як міністры выконваюць даручэнні Лукашэнкі, і ў той жа час праз яго праходзяць усе пастановы прэм'ер-міністра і іншыя дакументы. Звычайна, кіраўніцтва апаратам становіцца неблагім трамплінам на іншыя пасады. Так, напрыклад, Канстантин Мартынецкі пасля стаў першым намеснікам кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, а Аляксандр Турчын у выніку быў прызначаны прэм'ер-міністрам. З Вакульчыкам жа атрымалася крыху іншая гісторыя. Хоць пік яго кар'еры застаўся ў мінулым, ды і досведу цывільнай працы ў генерала няшмат, ён з нейкай прычыны спатрэбіўся Лукашэнку. Прычым адбылося гэта раптоўна, бо пасля таго, як Турчын узначаліў урад у сакавіку мінулага года, кіраўніком яго апарата быў прызначаны Константин Бурак, які працаваў на гэтай пасадзе з 2020-го. Але ж праз 2 месяцы таго адправілі ў Гродна, і на яго месца паставілі якраз Вакульчыка. Падобна, што гэта было нечаканым і для яго самога, бо новую пасаду ён назваў для сябе выклікам, але ж у той жа час для генерала было важным апраўдаць давер Лукашэнкі. Я хочу сказать, я полон желания оправдать доверие главы государства, премьер-министра, с тем, чтобы аппарат Совета министров работал как часы, должен обеспечить выполнение тех задач, которые стоят, и я уверен, что у нас это все получится. Маўклівы і спагадлівы генерал усе свае кар'ерныя змены лічыў праяўленнем даверу і заяўляў, што любы чалавек, які апрануў форму, мусіць быць гатовы да любых жыццёвых пераменаў. Іх у біяграфіі Вакульчыка было нямала, але дзякуючы выключнай лаяльнасці і гатоўнасці выканаць любы загад, непрыкметны КДБшнік змог стаць адным з самых уплывовых людзей Беларусі. Пра чыноўнікаў, якія з'яўляюцца выхадцамі са спецслужбаў, звычайна вядома няшмат. У адкрытых крыніцах складана знайсці падрабязную біяграфію, ды і яны рэдка даюць інтэрв'ю, а калі і размаўляюць з журналістамі, то пераважна па працоўных пытаннях. І Валерый Вакульчык тут не з'яўляецца выключэннем. Доўгі час у афіцыйных рэсурсах не было нават пазначанае месца яго нараджэння. Але ж малая радзіма генерала – гэта вёска Радастава ў Драгічынскім раёне, якая знаходзіцца за 5 кіламетраў ад мяжы з Украінай. Любому наведніку абавязкова трэба мець з сабой дакументы і быць гатовым да праверкі. А яшчэ нядаўна, каб заехаць у Радастава, трэба было заплаціць невялікую пошліну. Але ў 1964-м, калі у Вакульчыкаў нарадзіўся першынец Валера, межаў яшчэ ніякіх не існавала, а ў яго роднай вёсцы тады жылі каля 2000 чалавек.
У застойныя гады сям'я будучага генерала была на важных ролях у Радаставе. Бацька Павел Дзянісавіч працаваў старшынёй калгасу, а маці Марыя Аляксеевна выкладала беларускую мову ў мясцовай школе, а пасля стала яе дырэктаркай. У той жа час, калі і пра настаўніцу ў вёсцы адгукаліся выключна з любоўю, то па ардынаносным калгасніку засталася даволі неадназначная памяць. Справа ў тым, што ў сярэдзіне 80-х Вакульчык старэйшы знайшоў сабе маладую жанчыну і з'ехаў з Радастава ў Кобрын, кінуўшы жонку з дзецьмі. І калі старэйшы сын Валерый на той момант ужо выпусціўся з харкаўскай танкавай вучэльні і рабіў вайсковую кар'еру, то двое малодшых дзяцей былі яшчэ школьнікамі, і для іх сыход бацькі стаў моцным ударам. Сям'і давялося нават перасяліцца ў іншы дом, бо стары службовы трэба было саступіць новаму старшыні калгаса. У выніку Марыя Вакульчык перавялася дырэктаркай школы ў іншую вёску і засталася там жыць, а ў яе былога мужа новае жыццё не склалася, і, мяркуючы па расказах суседзяў, яго хутка не стала. Жыхары Радастава расказвалі журналістам, што на развітанні маці яго дзяцей сказала наступную фразу: «Павел, я табе даравала, а цяпер хай Бог даруе». Таксама сяляне згадывалі, што калі Валерый Вакульчык прыязджаў на радзіму на школьны вечар выпускнікоў, то нават не заходзіў у родную хату. Аднак менавіта ў Радаставе будучы генерал знайшоў сабе жонку Антаніну. З развалам Савецкага Саюза афіцэр Вакульчык вырашыў сысці з арміі ў больш стабільнае ведомства і ў 92-м годзе скончыў курсы контрразведкі КДБ. Яго служба да канца нулявых – гэта яшчэ адзін вялікі прабел, па сканчэнні якога палкоўніку, які да таго ніколі не з'яўляўся на палітычным гарызонце, даверылі цэлую сілавую структуру. Прычым гэта было не нейкае класічнае ведомства, а новаствораная спецслужба імя Лукашэнкі – аператыўна-аналітычны цэнтр пры прэзідэнце. Яго з'яўленне ў 2008 годзе звязваюць з прызначэннем старэйшага сына кіраўніка Беларусі памочнікам бацькі па нацыянальнай бяспецы. Віктор Лукашенко стаў ліквідаваць адны сілавыя ведомствы і на іх месцы будаваць новыя, а ключавыя генеральскія пасады сталі займаць добра знаёмыя Віктору Лукашенку па службе ў пагранічных войсках персанажы. Так і з'явіўся той самы аператыўна-аналітычны цэнтр, асноўнай мэтай якога стаў кантроль інтэрнэту і абарона дзяржаўных органаў ад кібератак, а першым кіраўніком цэнтра стаў начальнік контрразведкі пагранвойскаў Валерый Вакульчык. Нічым іншым, акрамя выгаднага знаёмства, такі неверагодны кар'ерны ўзлёт патлумачыць складана. Тым больш, Вакульчык і Віктор Лукашенко былі знаёмыя даўно. Яны разам служылі ў пагранічным спецназе. У выніку пасябравалі нават іх жонкі. У канцы нулявых яны разам каталіся за мяжу на закупы. Журналісты меркавалі, што за вывескай аператыўна-аналітычнага цэнтра будзе хавацца спецслужба па барацьбе з палітычнымі апанентамі Аляксандра Лукашэнкі. Але ў першыя гады праца ў гэтым кірунку абмяжоўвалася хіба што блакіроўкамі няўгодных лукашэнкаўцам сайтаў. Гэтага, відаць, было цалкам дастаткова, і за верную службу Вакульчык змог атрымаць ільготны крэдыт на будаўніцтва трохпакаёўкі ў мінскім Сухараве. У 2011 годзе ў Беларусі з'явілася яшчэ адна асобная сілавая структура. З пракуратуры, міліцыі і камітэта дзяржаўнага кантролю былі вылучаныя асобныя падраздзяленні, з якіх атрымаўся следчы камітэт. У яго кіраўнікі прадказвалі Андрэя Шведа, які незадоўга да таго трыумфальна раскрыў тэракт у метро, але першым старшынёй стаў Валерый Вакульчык. Яго Лукашенко палічыў лепшым арганізатарам працы, а Шведа зрабіў намеснікам, больш засяроджаным на следчых пытаннях. На першых парах Валерый Вакульчык курыраваў гучныя справы супраць намесніка міністра ўнутраных спраў Яўгена Палудня, мэра Полацка Уладзіміра Тачылы ды старшыні праўлення Тэхнабанка Уладзіслава Кацарэнкі. Акрамя таго, менавіта следчы камітэт вёў справу гродзенскага журналіста Андрэя Пачобута, якога летам 2012-го затрымлівалі па падазрэнні ў паклёпе на Лукашэнку. Паралельна з працай новаспечаны генерал займаўся і паляпшэннем уласных жыццёвых умоваў. Вакульчык атрымаў 12 сотак у раёне Весненка, больш вядомым як Дразды-2. На ўчастку ў сярэдзіне 2010-х з'явіўся 300-метровы двухпавярховы катэдж, але на той момант гаспадар ужо быў пераведзены на чарговую пасаду.
Усяго праз год пасля прызначэння кіраўніком СК Валерыя Вакульчыка прызначылі старшынёй камітэта дзяржаўнай бяспекі, і гэта стала вынікам скандалу ўнутры спецслужбы. Высветлілася, што супрацоўнікі КДБ спрабавалі ўстанавіць праслухоўку ў кабінеце Вакульчыка, але ж не змаглі зрабіць гэта незаўважна. Як мяркуецца, тагачасны старшыня камітэта дзяржаўнай бяспекі Вадзім Зайцаў хацеў праверыць, ці будзе старшыня следчага камітэта дапамагаць сваяку, які займеў праблемы з законам. Аднак усё скончылася правалам з адстаўкай КДБшніка і чарговым кар'ерным уздымам для Вакульчыка. Прадстаўляць яго калектыву ў лістападзе 2012-го прыехаў асабіста Лукашенко. Главными принципами его работы являются объективность, компетентность и преданность нашему государству. Я знаю, что он не приемлет бездеятельности и словоблудия. Именно это предопределило решение о назначении его главой основной спецслужбы страны. У выніку на чале камітэта дзяржаўнай бяспекі Валерый Вакульчык пратрымаўся амаль 8 гадоў, даўжэй за ўсіх сваіх папярэднікаў. І менавіта 2010-е сталі яго зорным часам, бо новы старшыня змог зрушыць фокус увагі свайго камітэта з палітыкі на эканоміку і карупцыю. Практычна ўсе ключавыя крымінальныя справы таго часу праходзілі непасрэдна праз КДБ і Валерыя Вакульчыка. Менавіта ён асабіста абвясціў пра рэзананснае затрыманне мільянера Юрыя Чыжа ў 2016 годзе і стаў аўтарам неверагоднай гісторыі пра спробы былога сябра і кашалька Лукашэнкі уцячы праз мяжу. На огромной скорости 220 км в час следовал в направлении государственной границы. Сначала в сторону литовской границы, потом на Брестскую трассу по диагонали. Поэтому мы вынуждены были задействовать план перехвата и силы спецподразделений для того, чтобы его задержать. Прычым, як сцвярджаў звычайна сціплы і маўклівы генерал, рашэнне пра арышт Чыжа прымаў асабіста ён, цытата: «Я дакладна ведаю пазіцыю кіраўніка дзяржавы. Недатыкальных няма». Валерый Вакульчык з асаблівым імпэтам займаўся пераследам бізнэсоўцаў. За кратамі пры ім, акрамя Чыжа, апынуліся кіраўнік Сервалюкса Яўген Баскін, саўладальнік ЗОВ Мэблі Олег Зухавіцкі, сенатар-мільянер з Біякома Аляксандр Паўлоўскі і шмат хто яшчэ. На прадпрымальнікаў вешалі ухіленне ад падаткаў, а пасля большасць з іх выходзіла на волю, сплаціўшы вялікую кампенсацыю. Аднак зусім без палітыкі таксама не абыходзілася. Самым гучным працэсам таго часу стала справа Белага легіёна. Вясной 2017 года на хвалі пратэстаў супраць дэкрэту аб дармаедстве КДБ прыдумаў, што ў Беларусі існуе група баевікоў, якая збіраецца ладзіць у краіне тэракты і масавыя правакацыі. Па справе Белага легіёну тады затрымалі каля 30 чалавек, у тым ліку дзейных і былых сілавікоў, але бліжэй да лета справа развалілася і ўсіх фігурантаў выпусцілі на волю. Аднак гэты гучны правал КДБ тады ніяк не адбіўся на кіраўніку камітэта. А ў рэйтынгу самых уплывовых людзей краіны, які газета «Наша Ніва» складала ў 2015 і 2017 годах, журналісты паставілі ціхага генерала на другое месца, адразу пасля Лукашэнкі. Па ўсёй бачнасці палітычны штыль 2010-х Валерыя Вакульчыка заспакоіў. І ў 20-м годзе ён прапусціў, як народ спачатку ускіпеў ад таго, што ўлады ігнаруюць небяспеку каранавіруса, а пазней і што рэйтынг Лукашэнкі напярэдадні выбараў упаў да катастрафічна нізкага ўзроўню. Але ж на нарады ў Палац Незалежнасці генерал насіў папачкі з кампраматам на пенсіянерку з Гродна. Вот сейчас Гродная ситуация, да, Тихановском, там была бабушка, там бедная бабушка, вот примерно ее... Коттедж? Да, это все это ее. Это два дома. Два дома на одном территории. Да, там два участка. Там. Это все общее, да. Акрамя таго, Лукашенко атрымліваў справаздачы, што сітуацыя цалкам знаходзіцца пад контролем КДБ. Меня буквально сейчас перед заходом суда журналист ВНТ спросил, вот в этих условиях, когда подготовки к выборам, есть ли какое-то особое условия службы Комитета государственной безопасности и работы сотрудников? Знаю, что ты сказал, что у вас всегда особые условия и ничего абсолютно вам менять не надо. Да. Вы всегда были, так сказать, настороже, и я вас всегда держал в форме хорошей,
Поэтому не думаю, что Да. там что-то менять надо. Вот я и так и сказал, что ничего такого удивительного и такого неожиданного сейчас не происходит и не произошло. Калі ў канцы ліпеня ў санаторыі пад мінскім камітэтам дзяржаўнай бяспекі былі схопленыя 32 байцы прыватнай вайсковай кампаніі «Вагнер», то Вакульчык пераканаў Лукашэнку, што расіяне насамрэч прыехалі дзеля арганізацыі беспарадкаў падчас выбараў прэзідэнта. Молодцы, что выяснили, что это первая группа. Я так понимаю, это только первая группа из 180 или 200 человек, которая планировалась к переброске в Беларусь. Так точно. И притом, когда я это говорю, вот я прочитал доклад, это точные данные сегодня. Документально подтверждено. Совершенно верно. И попытка там сейчас спрятать хвост в России и сказать, что вот чуть ли не они с нами согласовали приезд этой группы, это полная ерунда. Пазней жа аказалася, што гісторыя з гэтымі вагнераўцамі ў Мінску была часткай спецаперацыі украінскіх спецслужбаў. Ніякія выбары ці Лукашенка баевікам не былі цікавыя. У Беларусь яны заехалі транзітам, каб вылецець пасля ў Венесуэлу, дзе ім прапанавалі працу. Украінцы разлічвалі пасадзіць самалёт з баевікамі ў Кіеве, затрымаць усіх і пасля паказальна судзіць за ўдзел у баях на Донбасе. Але гэтая шматхадоўка украінцаў сарвалася, у тым ліку праз дзеянні КДБ. У выніку затрыманых вагнераўцаў Лукашенка аддаў Пуціну ўзамен на дапамогу па ратаванні яго ўлады ў жніўні 2020 года, а беларускія спецслужбы ўзялі украінскі прыём самалётам сабе на ўзбраенне і пазней выкарысталі падобны фокус, каб затрымаць Рамана Пратасевіча. Падчас гарачай фазы пратэстаў Вакульчык адзначыўся яшчэ адным неадназначным крокам. Пакуль Лукашенка бегаў з аўтаматам і рэспектаваў амапаўцам, старшыня КДБ прапаноўваў перамовы Паўлу Латушку. Вакульчык, дарэчы, накіроўваў мне прадстаўніка на перамовы ў жніўні. Я распавядаў пра гэта. Я быў у Коордынацыйнай радзе ўжо, мне выклікаў на вуліцу і была прапанаваная сделка, што я павінен перастаць крытыкаваць Лукашэнку, нападаць на яго. Ну і тады яны гарантуюць мне бяспеку. Ну, я сказаў, што не. І, дарэчы, той чалавек, які казаў, ён перадаў нават словамі, я казаў Вакульчыку, што Латушка не пагадзіцца. Нерашучасць Валерыя Вакульчыка разам з гісторыяй з вагнераўцамі, якая выставіла Лукашэнку ў недарэчным святле перад Крамлём, у выніку прывяла да адстаўкі кіраўніка камітэта дзяржаўнай бяспекі. Спачатку яго зрабілі дзяржсакратаром Рады бяспекі, але праз 2 месяцы генерал з'ехаў у Брэст на пасаду памочніка Лукашэнкі па гэтай вобласці. Не выключана, што на ссылцы настаялі ў Маскве. Крыўднае паніжэнне Вакульчык успрыняў як даннасць. Естественно, как военный человек, психологически я и моя семья готовы к любому решению руководства о назначении. Так оно должно быть для любого человека, который носит погоны и который давал присягу. У Брэсце генерал практыкаваўся ў працы чыноўнікам і адказваў за падбор кадраў у вобласці. У той жа час, у адрозненне ад экс-міністра ўнутраных спраў Юрыя Караева, якога ў тым жа 20-м саслалі ў рэгіёны, Вакульчык не імкнуўся ператварацца ў мясцовага міні-Лукашэнку. Таму, ціхенька прасядзеўшы на радзіме 5 гадоў, экс-старшыня КДБ заслужыў вяртанне ў высокія мінскія кабінеты і свой утульны катэдж у Драздах. Пасля прызначэння Валерыя Вакульчыка ва ўрад здарылася яшчэ адна цікавая гісторыя. Летам мінулага года Лукашенка задумаўся пра рэфармаванне камітэта дзяржаўнай бяспекі і сабраў для гэтага адмысловую нараду. На яе, акрамя дзейных кіраўнікоў сілавых структур, запрасілі і экс-старшыню КДБ Вакульчыка. Нягледзячы на 5гадовую ссылку, даверу Лукашэнкі ён так і не страціў. Тая нарада запомнілася міні-сцэнкай ад прапагандыстаў. Перад ёй старшыня палаты прадстаўнікоў і па сумяшчальніцтве КДБшны генерал Ігор Сергіенка на камеру пахваліўся гадзіннікам з эмблемай ведомства і тэкстам «Смерць шпіёнам». Аднак Валерыю Вакульчыку падобна аксесуар забараніла носіць яго жонка. Я боюсь, что прикоснулся, у нас ты флажку дарил, стоял победителем. Нет. Я один раз и бывал. У меня жена увидела такие часы, когда принес. Ты не думай, что сразу предупреждаю, на каждый день я тебе их не дам. Можете снять, ближе. Потому что понравились.
У той час, як Вакульчыка клічуць абмяркоўваць рэформы ў КДБ, ва ўрадзе ў яго абсалютна супрацьлеглая задача – ніякіх пераменаў якраз такі не дапусціць. Сілавы бэкграунд і безумоўная лаяльнасць генерала сталі зноў патрэбныя для жорсткага кантролю, каб малады па мерках Лукашэнкі прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын не наламаў дроваў. А ва ўмовах, калі ворагі, экстрэмісты і правакатары абклалі Беларусь з усіх бакоў, падазронасць і ўменне Валерыя Вакульчыка бачыць ва ўсім двайное дно яшчэ могуць неаднаразова аказацца вельмі дарэчнымі.